Мы гралі джаз на радыё ў 4 рукі. Эдді Тырманд. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. У заходняй Беларусі 81 год таму знайшла часовы прытулак не толькі велізарная колькасць джазменаў, кабарытыстаў, танцораў, актораў з Польшчы ды з іншых краінаў Еўропы заразом, але і вялікі шэраг кансерваторцаў, асобныя з якіх сталі клясікамі беларускай акадэмічнай музыкі, набылі сусветную вядомасць, а некаторыя, апроч таго, мелі прамое або ускоснае дачыненне да джазу. Факты і прыклады ў 28-м выпуску нашага цыклю «Джаз БССР. Перад гісторыя наадварот». Беларускі кампазітар. Гэты панятак адсутнічаў у дарэвалюцыйны час. Такіх людзей у нас тады не было. Пераконвала савецкая Беларуссія 21 верасня 1939-го. А ўжо 25 снежня таго ж году паведамляла: гісторыка-тэарэтычная катедра Беларускай дзяржаўнай кансерваторыі займаецца зараз вялікай навуковай працай. Яе задача напоўніцу асвятліць гісторыю беларускай савецкай музыкі. Відавочна, што такую, здавалася б, кароткую гісторыю моцна ўзбагацілі падзеі ваенныя восені. Кракатук. У частцы 22-й мы распавядалі, як увосень 39-го году брыгада кампазітараў з Менску зарэгістравала ў Беластоку, Гародні, Берасці ды Пінску ажно 500 музычных працаўнікоў. Сваю ролю ў адборы музыкаў сыгралі таксама накіраваныя ў заходнюю Беларусь дырэктар Белдзяржэстрады Арон Блюмберг і намесніца старшыні камітэту па справах мастацтваў Фаіна Дадзіёмава. Селекцыя творчых кадраў працягнулася і ўзімку. Да прыкладу, тая ж СБ 3 снежня паведамляла пра конкурс, які праходзіў у Беластоку, Берасці і Лідзе. Артыстаў адбіралі ў тэатр оперы і балету ды іншыя тэатры Беларусі. Перад журы выступілі каля 300 чалавек, 108 прайшлі адбор. Кагосьці накіравалі на вучобу, кагосьці адразу на працу. У прыватнасці, як піша газета, таварыш Вайн, мэца-сапрана, і таварыш Падгурскі, барытон, з вялікай радасцю паехалі працаваць у Менск. У Беластоку ды Берасці знайшлі таленавітых скрыпачоў, адпаведна Катовіча і Дабжынца. Першы, калі меркаваць па сакавіцкай афішы школьнага ранішніку, трапіў у склад Беластоцкай абласной філармоніі разам са скрыпачом Бернштейнам, піяністам Круком, каляратурным сапрана Форшер і танцоркай Рейзер. На афішах абласной філармоніі таксама неаднойчы згадваюцца піяністы Корн і Калецкі. А на дзіцячым вакальным конкурсе ў Баранавічах адшукаўся спявак Грыша Марчук. 10гадовы хлопчык заняў першае месца з песняй на іўрыце. Mazeltov, Mazeltov, noch einmal Mazeltov, Binjik jeder Ronaslov, mit freilichen vornehmen gucken alle, zu Pulpetierten Hospitale, unter der Kuppe Mechatonin drehen sich, Hospitale von Holland stehen sich, der Robe mit dem Kurs in der Jod. Карыстаючыся выпадкам, коратка звернем увагу на адметны лёс таго Грышы. У
У габрэйскім арыгінале Херш Лейб Марчук нарадзіўся ў сям'і кантара ў Сувалках. Цяпер гэта падляскае ваяводства, памежжа Польшчы, Беларусі, Літвы ды Калінінградскай вобласці Расіі. З 6 гадоў Грыша спяваў у хоры сінагогі і, падобна што не толькі сувальскай, але і адносна блізкіх беластоцкай ды віленскай. Пасля згаданага конкурсу ў Баранавічах Марчука накіравалі ў Менск вучыцца ў цэнтральнай музычнай школе пры беларускай кансерваторыі. Там ён займаўся не толькі вакалам, але і віялянчэллю. Сям'я ж засталася ў Сувалках, дзе і загінула ад рук нацыстаў. Кракатук. Як піша даследчыца ягонай творчасці Зяліна Іскандэрава, падчас бамбавання Менску ў 41-м Грыша Марчук здолеў дабегчы да вакзалу і на дахах цягнікоў дабраўся да горада Чкалава, раней і цяпер Арэнбург, дзе трапіў у музычны тэхнікум. Пасля дэбютаваў у аперэце горада Свярдлова, раней і цяпер Екацерынбург. Пасля ж вайны Марчук вярнуўся ў Польшчу, працягнуў адукацыю ў Лодзі, стажыраваўся ў Рыме, дзе ўзяў сабе псеўданім паводле прозвішча маці Луі Данто. З Італіі спявак эміграваў у Амерыку, жыў у Злучаных Штатах ды Канадзе, дзе стаў рыхтык Машэку Савіцкі са Смургоняў, нагадаю, сусветна вядомым кантарам і лірычным тэнарам. Солнышко стальное полото, без устали, смотрю в окно. Леса, равнины русские, пригорки на кусты, платформы деревянные, железные мосты. Любимая, знакомая, широкая, зеленая, земля родная, родина, привольное житье. Эх, сколько мною нежно, эх, сколько мною видено, эх, сколько мною пройдено, и все вокруг мое. Луі Гары Данта запісаў 24 сольныя альбомы на іўрыце, ідыш, лядына, дыялекце гішпанскіх юдэяў. Таксама спяваў на украінскай, польскай ды расійскай мовах, як мы зараз пачулі, па-ангельску, нямецкую, італьянскую, французскую, грэцкую. Аб'ездзіў з гастролямі паўночную Амерыку ды Еўропу. Падчас паездкі па ўсходняй частцы Еўропы напрыканцы 80-х спявак дадаў у сваю калекцыю рукапісы са старадаўнімі габрэйскімі спевамі. Поўны збор захоўваецца ў сінагозе Бейт Эмет Байс Ехуда ў Таронта. У тым жа канадскім горадзе яго слухачамі аднойчы стала брытанская каралева Лізавета II з супругам. А пасля выступу ў Карнегі-холе эксперт The New York Times гэтак апісаў вакальныя здольнасці Луі Данта, Грыша Марчука з Сувалак. Голас вялікай прыгажосці, чысты ды сапраўдны, займае дых, зіхатлівы, нібы з іншага свету. Фрагмент з ягонага выступу на мемарыяльным канцэрце Машэку Савіцкага. Вернемся да пажоўклых дакументаў. З матэрыялаў асобага сектару ЦК КПББ за 1940 год. У калектывах опернага тэатру, філармоніі і драмтэатраў БССР выкарыстана 37 музычных працаўнікоў заходніх абласцей. Такім чынам, прыток новых музычных кадраў заходніх абласцей у мастацтве БССР выражаецца ў колькасці 226 чалавек. У заходняй Беларусі новыя ўлады выявілі цэлую пляяду музыкантаў, якая зменіць вектар развіцця нашай акадэмічнай музыкі. Адшукаўся і свой Вагнер з імем Генрык, у беларускім ужытку Генрых. Слово рэжысэру і знаўцу беларускага джазу Владимиру Орлову. Генрих Матусович Вагнер был такой очень оригинальный, интересный человек. Он был один из 4, кто приехали к нам, выдавленные фашистами из Польши. Это был Лев Моисеевич Абелиович, он. А был Вайнберг, который потом уехал в Москву, Мечислав, да? Много для кино писал он тоже там. Вот. И Эдди Тырмонт. Я б яшчэ дадаў да пераліку 5-га Рышарда Сябера.
Сяліцкага. Пра яго пагаворам асобна. А названыя Абеліёвіч, Тырманд і Вагнер, у адрозненне ад іншых музыкаў, апынуліся на заходнебеларускай тэрыторыі яшчэ перад яе долучэннем да БССР. Сямнаццацігадовы піяніста з Варшавы Генрык Вагнер падчас вакацыяў перад самым пачаткам вайны накіраваўся на заходняе Палешще, што знаходзілася яшчэ ў палітычных межах Польшчы. Распавядае мастацтвазнаўца з Гародні Інеса Двужильная са спасылкай на дачку Вагнера Галину. В Пинском районе, где-то там возле Пинска недалеко, был молодежный лагерь, а поскольку занятия начинались не в сентябре, а в октябре, вот он там находился, и как это была телефонная связь. Он позвонил своим родным, когда началась 1 сентября война, и те сказали, не смей возвращаться в Варшаву. Ад роднай сям'і засталося толькі адзінае фота, якое Генрык узяў з сабой на вакацыі. Відавочна, што група студэнтаў вырашыла перайсці ўсходнюю мяжу яшчэ да 17 верасня, калі Чырвоная армія уключылася ў падзел другой Рэчы Паспалітай. На савецкім баку студэнтаў, натуральна, арыштавалі і накіравалі ў працоўны лягер рубіць лес для тых жа баранавічаў для будаўніцтва вузкакалейкі. Музыколог Юлія Андрэева піша, што, пэўна, у мясцовым клубе на праглядах нямога кіно начальнік атраду, афіцэр НКВД, выпадкова пачуўшы ягонае гранне, сказаў: «Хлопча, табе трэба ў Мазыр, у музычную школу». З дапамогою лягернага начальства малады музыка хутка апынуўся ў Мазыры, а адтуль дабраўся ў Менск, у кансерваторыю. Спи, Мадлен, это только сон. Сон. Ну, сон так сон. Колькі словаў пра перадваенную біяграфію здольнага маладзёна. Родны горад Генрыка – найпіянкнейшае място на свеце, як ён сам казаў, Жырардаў, што ў 45 кіламетрах ад польскай сталіцы. Менавіта тут у 1922 годзе у сям'і матуса Вагнера нарадзіўся будучы прафесар і народны артыст БССР. Іх дом стаяў на вуліцы Электаральнай. Пан матус граў на скрыпцы ў кінатэатры, у невялічкім аркестры, што суправаджаў паказы нямых фільмаў. Ягоны сын пачаў музычную адукацыю ў 7 год з прыватных урокаў. У свае 11 паступіў у Варшаўскі музычны інстытут імя Манюшкі, а яшчэ праз 3 гады у Варшаўскую кансерваторыю. Кракатук. У названай пяцёрцы польскіх студэнтаў-габрэяў Генрыка Вагнера вылучаў не толькі найменшы ўзрост, адзначае Інеса Двужильная. Генрих Матусович Вагнер, он из них рос в такой самой, наверное, богатой еврейской семье. Там у них был свой особняк, мама домохозяйка, папе на работу позволяла держать приходящую женщину. Он тоже в Варшавской консерватории в младших классах воспитывался как пианист, скорее всего, что тоже достаточно талантливый. А Вагнер сын у 1936 годзе у Варшаўскай кансерваторыі стаў вучнем піяніста Збігнева Джевецкага, заснавальніка, між іншым, польскага таварыства сучаснай музыкі. Час ад часу Генрык акампанаваў згаданаму вышэй Машэку Савіцкаму. Магчыма, што калегі ў першыя гады Другой сусветнай перасякаліся і ў Беларусі. Sein, dass ich mir auf dem Ischirem Schechetz an Eidim, wo's handelt mit Leder. Oi, oi, oi. Meine Seide hat die gehandelt mit kein Leder. Und mein Tate hat aber den gehandelt mit kein Leder, was soll ich so mit Leder?
Schöne wer ihr bin. Aha. Што тычыцца Эдзі Тырманд, то студэнтка Варшаўскай кансерваторыі накіравалася ў савецкую Беларусь яшчэ ўлетку 39-га менавіта з мэтай працягнуць адукацыю. Яшчэ ў дзяцінстве яна ўяўляла, што прыедзе ў Расію и стане там трактарысткай. Гаворыць спадарня Двужильная. Есть ее диплом или такая выписка, ей поставили 4 с плюсом, хотя она считалась очень талантливым музыкантом, но ее еврейское происхождение о многом говорило, говорит, среди студентов практически нас не было, поэтому ей из 5-бальной системы поставили 4 с плюсом. И она хотела дальше развиваться, и ближайшей консерваторией в эту сторону была консерватория Белорусская государственная, поэтому она приехала летом. Кракатук. Эдзі Тырманд пасля прызнавалася, што не разлічвала затрымацца ў Беларусі надоўга, меркавала, што вайна скончыцца за 3 месяцы. Фрагмент з інтэрв'ю, якое Тырманд дала музыказнаўцы Ніне Сцяпанскай. А чаму Менск? Таму што гэта быў бліжэйшы горад. Тут былі знаёмыя. З інтэрв'ю Юліі Андрэевай. Усе думалі, што калі Англія і Францыя ўступяць у вайну, то Гітлера хутка разаб'юць, і я вярнуся дамоў. Нікому і ў галаву не прыходзіла, што ўсё гэта можа скончыцца такой трагедыяй. Сям'я Тырманд, яшчэ каля 60 сваякоў загінулі ў варшаўскім гета. На гэты конт засталіся анкеты пані Эдзі, запоўненыя для Яд Вашем, Нацыянальнага інстытуту галякосту і гераізму ў Ізраілі. З Варшавы у Менск Эдзі трапіла праз Беласток, дзе яе з мужам, альтыстам і скрыпачом Ізраілем Туршам праслухала адмысловая камісія. Тырманд памятала, як наўпрост да новаўтворанай савецка-нямецкай мяжы для перапраўкі бежанцаў падганялі цягнікі і забяспечвалі ўсім неабходным. З першых здзіўленняў у беларускай сталіцы руды габрэй на кані. Гэта быў начальнік міліцыі, у Польшчы нават шараговага паліцэйскага габрэя не магло быць. Кракатук. У выніку Вагнер і Тырманд былі прыняты адразу на другі курс беларускай кансерваторыі на фартэпіяннае аддзяленне. Генрых у клясу Рыгора Шаршэўскага, аднаго з заснавальнікаў сучаснай беларускай фартэпіяннай школы, родам з Ростова-на-Доне, а Эдзі да масквіча па нараджэнні Алексея Клумова. Абодва педагогі прыехалі выкладаць у беларускую кансерваторыю напрыканцы 30-х. Апошні, між іншым, завітваў у Беласток у 40-м годзе разам з сімфанічнай аркестрай. І мяркуючы па ягоным саундтрэку да забароненыя ваенныя кінастужкі беларускія навелы, разбіраўся у айчынным фальклоры. Здешний, тутейший. Юнага Генрыха
Пазітыўна ўразіла стаўленне ўладаў. Студэнтам далі месца ў інтэрнаце на вуліцы Лодачнай ды прызначылі невялікую стыпендыю. Жылі па 30 чалавек у пакоі, але падавалася, што гэта нармальна, згадвала Эдзі. Жылі і на прыватных кватэрах. Кансерваторыя наймала іх для нас. Аднойчы мяне пасялілі ў нейкім дамку, дзе было не вельмі чыста, і ўначы я прачнулася ад таго, што па мне поўзуюць прусакі ды плюсква. Прытым абодва студэнты з Варшавы зусім не валодалі ні беларускай, ні расейскай мовамі, затое між сабой маглі камунікаваць не толькі па-польску, але і на ідыш. Ізраіля Турша аднойчы ледзь не пабілі, калі на пытанне пары бамбізаў, дзе тут набыць чарнілаў, ён указаў на краму канцтавараў. Кракатук. Закранем даваенная бія нашай гераіні. Па пашпарце яе звалі Эта, але прыжылося імя Эдзі. Прозвішча па маці Глянц Шпігель, па бацьку Тырманд. З'явілася на свет у 1917 годзе ў Варшаве. Тата Маше Тырманд быў служачым, прытым спяваў у хоры сінагогі разам з братам. Сям'я жыла непадалёк ад сінагогі на вуліцы Твардай. З 4 год Эта сама пачала асвойваць раяль, які меўся ў іхнім доме. Суседка-піяністка, пачуўшы, як грае дзяўчынка, прапанавала прыватныя заняткі. Ужо праз год у 4 рукі Эта з настаўніцай выконвалі увертуру Франца фон Зупе «Паэта і селянін». У 1929-м Эта паступіла ў музычную школу імя Шапена, дзе правяла год. Гэтую ж установу, нагадаю, за год да паступлення Тырманд скончыў Ежы Бальзацкі. З 1930-го дзяўчынка працягнула навучанне ў Варшаўскай кансерваторыі, дзе конкурс у ейным выпадку быў 30 чалавек на месца. Педагогам Тырманд па паліфаніі стаў кампазітар Вітальд Малішэўскі, вучань рымскага Корсакава, сам родам з Магілеву, але падольскага. Кракатук. Першыя канцэрты Эта Тырманд давала для блізкіх і знаёмых. Акром таго, падыгрывала хору ў рэфармісцкай сінагозе на аргане і аднойчы, таксама як Вагнер, акампанавала на раялі Маше Кусавіцкаму. У Варшаўскай кансерваторыі Эта пазнаёмілася з Мячыславам Вайнбергам, які наведваўся да бацькоў Эты і на 2 гады пазней за яе паступіў на піяністычны факультэт. Ён быў адным з самых таленавітых, адзін з самых выбітных, самы паважаны. Вось адна з мазурак Вайнберга 1933 году «Ля мінор». Грае Элісан Брустер Франзетчі. Не пакідаючы фартэпіяннае практыкаванне, у 1935 годзе Тырманд паступіла на аддзяленне настаўнікаў музыкі і спеву для агульнаадукацыйных школаў.
паралельна працавала канцэртмайстрам у ідыскім тэатры, робячы амаль спантаннае суправаджэнне падчас пастановак, грала ў прыватных харэаграфічных студыях, у тым ліку у Рут Сарэль, паслядоўніцы вольнага танцу, экспрэсіянісцкай школы. Тут маладой піяністцы даводзілася хутка імправізаваць у зададзеным характары. Паводле інфармацыі ад Інэсы Двужыльнай, свае першыя аўтарскія вопыты это ажыццявіла ў 38-м годзе. 2 песні для выпускнога іспыту па пастаноўцы голасу на харавым аддзяленні. Прычым адна з пары песень увайшла ў рэпертуар яшчэ аднаго Мячыслава – Фога. Кракатук. У дадатак, магчыма, што разам з Эдзі Тырманд магла навучацца Сара Мэклер з Беластоку. Выданне «Вольная праца» напісала пра яе 23 лістапада 40-го году ў артыкуле «Гінулі дзіцячыя таленты». Яна была музычна адораная і мела прыемны голас для спеваў, але вучыцца далей не магла. Здарылася так, што яе брат-музыкант дастаў работу ў Варшаве, ён забраў яе да сябе і аддаў у кансерваторыю, але больш 2 год не мог вытрымаць высокыя платы за навучанне. Перад самым пачаткам вайны Мэклер вярнулася ў Беласток, з прыходам саветаў пачала выступаць у доме Чырвонай арміі ды гарадскім тэатры, а пасля конкурсу была накіраваная ў беларускую кансерваторыю. На заканчэнне першай паловы паслухаем варшаўскае танго характарыстычнае на словы Уладыслава Шленгеля ды з голасам згаданага Мячыслава Фога. 1939 год. Dziewczyna jest podwala, inny objąć nie pozwala. Co noc czekasz, wrócę z miasta, spojrzy w oczy, to aż mi wstyd. Gdy stare miasto mrok otuli, szuka mnie wśród ciemnych ulic i pod szybą latarnią czeka, aż nas do domu zapędzi świt. Nie czekaj, mila, dziś będę pił, gdy wrócę cały ze wszystkich sił. Niech ujrzę ciebie rano, znów rozkochano. Moja dziewczyna jest podwala, innej objąć nie pozwala. I choć wszyscy się śmieją ze mnie, tak przyjemnie i dobrze mi z nią. Moja dziewczyna jest podwala, innej objąć nie pozwala. I choć wszyscy się śmieją ze mnie, tak przyjemnie i dobrze mi z nią. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Эдзі Вагнер, але ж іншыя. Цяпер акурат па нашым прадмеце даследавання. Якім жа бокам у творчым жыцці маладых піяністаў і кампазітараў-пачаткоўцаў з Варшавы Генрыха Вагнера і Эдзі Тырманд адбіўся джаз? Тут варта будзе крыху перакрочыць умоўна вызначаную намі мяжу 39-40 гадоў, дзе сканчаецца перадгісторыя беларускага джазу і пачынаецца паўнавартасная гісторыя. Так слушайте,
Эта история называется «Последний крестоносец». У першыя гады свайго знаходжання ў Менску Генрых падпрацоўваў канцэртмайстрам у філармоніі. Не выключна выконваў і штосьці эстраднае. Падчас эвакуацыі ў Душанбе, тады Сталінабадзе, у 42-м годзе Вагнер паўдзельнічаў у стварэнні саундтрэку да антыфашыстоўскага сатырычнага кіназборніку «Швейк рыхтуецца да бою». Ён адказваў за другую навелу з назовам «Апошні крыжаносец». Цалкам верагодна, што ў фрагменце гукавой дарожкі, які мы толькі што пачулі на фартэпіяна, у даволі джазавай манеры грае сам малады кампазітар. Ён жа, супольна з ураджэнцам Смаленску Нісонам Муравіным, склаў музыку да куплетаў пра генералаў, якія суправаджаюць французскую навелу і адсылаюць да крымінальнага жаргону. Кракатук. Па словах аднаго з рэжысэраў Сергея Юткевіча, карціну «Швейк рыхтуецца да бою» асабіста забараніў для прагляду кіраўнік галоўнага палітычнага ўпраўлення Чырвонай арміі, без тлумачэння прычынаў. Присядь ко мне поближе, услышишь песню ты, как жили мы в Париже, не ведая беды. Бывалые грабители, прославленные воры, великие домушники, громилы, шулера, карманники, чердачники, бандиты, сутенеры и прочих дел сомнительных большие мастера. Присядь, мой друг, поближе, поет моя тоска под крышами Парижа. Немецкие войска, бывалые грабители, прославленные воры, великие домушники, громилы, шулера, карманники, чердачники, бандиты, сутенеры и прочих дел сомнительных большие мастера. Оруар, крошка! Предпочитаю сидеть в тюрьме с французами, чем топать на свободе под немецкими бархатными знаменами. Мы с Бошей маски снимем. Пора, друзья, пора! Ведь по сравнению с ними мы просто детвора. Бывалые грабители, прославленные воры, великие домушники, Громилы, шулера, ангелы невинные. Перед такой сворой они нам не компания, нет, оконченная игра. Адну з роляў у стужцы «Швейк рыхтуецца да бою» чэшскага камуніста выканаў Георгій Менглет. Гэты актор узначаліў у Душанбе першы франтавы тэатр, куды сярод іншых трапілі эвакуяваныя музыкі з беларускай і маскоўскай філармоніяў, а таксама маскоўскага тэатру сатыры. Названы Сергей Юткевіч у той жа трупе адказваў за пастаноўку праграмы. Каб таксама быць прынятым у склад, Генрыху Вагнеру давялося тэрмінова за пару тыдняў засвоіць акардэон, больш транспартабельны інструмент у параўнанні з раялем. Кракатук. Першы фронтавы тэатр складаўся з некалькіх брыгадаў. Вагнера ўзялі ў адну з іх як акампаніятара і саліста-акардэаніста, але неўзабаве 19-гадовы музыка стаў кіраўніком музычнай часткі тэатру. Слово Инессе Двужильной. Я думаю, что свой репертуар прифронтового театра он включал разнообразные аранжировки военных песен. Сам пою, сам аккомпанирую, скажем так. Генрых выконваў фантазіі на тэмы вядомых твораў. У ягоным акардэонавым рэпертуары меўся і сіні платочек. Сатканы, як мы з вамі ведаем, кіраўнікамі беластоцкай джаз-аркестры «Белдзярж эстрады».
Ідзем далей, застаючыся ў першай палове 40-х. Уладзімір Арлоў, які быў знаёмы з Генрыхам Вагнерам асабіста, аднойчы вывучаючы фонаграфію джаз-аркестра Леаніда Утёсова, напаткаў студэнцкі вальс. Посмотрю, музыка Г. Вагнера. Думаю, такой Вагнер только один. Тот Рихард Вагнер, и вряд ли он писал для Утёсова. Я ему звоню: Генрих Матусович, вот я наткнулся тут на это. Володя, была у меня такая песенка такая, да, была. Ну и потом как-то встретились, наверное, году, говорит, уже в начале 45-го. Я, говорит, написал 2 мелодийки какие-то, а это такой вальсочек легенький очень такой. И как раз, говорит, на гастролях был оркестр Утёсов. Ну, я, говорит, набрался смелости, пришел, говорю: Леонид Иосифович, вот я хотел бы вам показать там это. И наиграл, говорит, ему эти 2 мелодии. Кракатук. Пасля Вагнер нават акампанаваў Утёсаву ў ягонай дачцэ на некалькіх канцэртах. У лютым 45-го году Дзяржджаз РСФСР запісаў студэнцкі вальс на кружэлку з голасам и текстом Эдит Утёсовой. На записи я нашел эту пластинку, даже помню, с голубой такой, с синей круглой наклеечки с дырочкой. Ей подпевал в припевах Леонид Утёсов рефрены, повторы. Москвой весенний ветер, а мне, бедной, все равно, что луна так ярко светит, что луна так ярко светит, словно дразнит нас в окно. Что луна так ярко светит, что луна так ярко светит, словно дразнит нас в окно. Мне неделя остается, ах, как холодно в груди. Сердце бьется, нос трясется, сердце бьется, нос трясется, ведь экзамен впереди. Сердце бьется, нос трясется, сердце бьется, нос трясется, ведь экзамен впереди. Не приду я в воскресенье, ты напрасно будешь ждать, и по улице весенней, и по улице весенней сам с собой пойдешь гулять. Не надо так говорить, нехорошо. Весенней, и по улице весенней сам с собой пойдешь гулять. Обливаюсь я слезами, покажу язык луне. Если б нравился экзамен, если б нравился экзамен, так как нравишься ты мне. Если б нравился экзамен, если б нравился экзамен, так как нравишься ты мне. Нет печальной песни этой, продолжать ее нет сил, как Ромео и Джульетту, как Ромео и Джульетту нас экзамен разлучил. Как Ромео и Джульетту, как Ромео и Джульетту нас экзамен разлучил. Студэнцкі вальс Вагнера ўвайшоў у першую пасляваенную праграму ўцёсаўскага джаз-бэнду, як відавочна і напісаная панам Генрыхам калыханка. Але з 3 калыханак, пазначаных у фонаграфіі Утёсава, менавіта вагнераўскай няма. Відаць, яна не запісвалася. Ад песень наш герой паступова перайшоў да буйных формаў. Кракатук. Варта тады адзначыць і супрацу Генрыха Вагнера з былым музычным кіраўніком беларускага дзяржджазу Юрыем Бяльзацкім у дакументальнай кінастужцы 1947 году, якая звалася па-расійску «Рассвет». Элементы джазу можна шукаць у фартэпіяных канцэртах Вагнера на падставе беларускага фальклору, не выключае Інесса Двужыльная. Даведнік кампазітара Беларусі указвае на наяўнасць зонаў імправізацыйнасці у ягоным другім канцэрце для фартэпіяна ды віяланчэльным канцэрце. Юлія Андрэева ў гэтай сувязі прыгадвае канцэрт для 2 фартэпіяна з аркестрай, яскравую і вясёлую п'есу з элементамі джазу.
Вагнер стаў аўтарам першай беларускай тэлеоперы «Ранак» паводле Аркадзя Куляшова, оперы «Сцяжыную жыцця» паводле Васіля Быкова, балету «Святло і цені» паводле Петруся Броўкі. Але і на песенны жанр не забываўся. Да прыкладу, займеў папулярнасць вальс «На краю дарог» на словы Святланы Яўсеевай, маці Лявона Вольскага. Дадам, што пан Генрых і пасля вайны займаўся апрацоўкай нігунаў, браў удзел у паўлегальных фестывалях кантарскай музыкі. Дзякуючы кампазітару захаваліся яе ўзоры 17-19 стагоддзяў. У свою чаргу пані Эдзі Тырманд займела статус першай прафесійнай кампазітаркі ў Беларусі і адной з першых у СССР. Стала заснавальніцай канцэртмайстарскай школы з уласна распрацаванай сістэмай, выкладала каля 40 гадоў. Аўтаркай вакальных цыкляў на вершы «Цёзкі», «Эдзі Агняцвет», а таксама Максіма Богдановича ды Максіма Танка. Аднак, што тычыцца нашай тэмы. Кракатук. З інтэрв'ю Эдзі Тырманд часопісу «Мастацтва». Яшчэ ў Варшаве я сачыняла лёгкую музыку, мяне нават павінныя былі прыняць у саюз не кампазітараў, а эстрадных аўтараў і выканаўцаў. Тады лічылася вялікім гонарам патрапіць у гэтае аб'яднанне. Дарэчы, яго кіраўніком быў Ежы Пецерсбургскі, аўтар музыкі песень «Утамлённае сонца» і «Сіні платочек». Газета «Культура» зазначае: джазавы і харавы складнікі, веданне з аднаго боку джазавай стылістыкі, а з другога харавой фактуры і асаблівасцей вакалу былі уласцівыя Эдзі Майсееўне яшчэ ў варшаўскі перыяд і перанесеныя на беларускую глебу. Інеса Двужыльная заўважае: імправізацыйная прырода уласцівая габрэйскай музыцы, якая ў Варшаве, цэнтры ідыскай культуры, з дзіцячых гадоў фармавала Эдзі Тырманд як музыканта. Полька «Жидувечка» ад Вальтера Соліка, польска-амерыканскага «Клоун прынца полькі». Żydoweczko, chodź na bez, nie pójdę ja, bo szabez. Mama by mnie wybiła, że mnie szabez nie była. Mama by mnie wybiła, że mnie szabez nie była. Mama się twa nie dowie, przecie jej nikt nie powie. Ja nie powiem nikomu, zaraz wrócisz do domu. Ja nie powiem nikomu, zaraz wrócisz do domu. Żydoweczko, chodź na bez, pójdę, chodź szabez. Bezu sobie narwiemy i szczęśliwi będziemy. Bezu sobie narwiemy i szczęśliwi będziemy.
dobre moje kochanie, siadaj przy mnie na sianie. Mama by się gniewała, żem przy tobie siedziała. Mama by się gniewała, żem przy tobie siedziała. Як і калега Генрых, Эдзі Тырманд падчас вучобы ў беларускай кансерваторыі падпрацоўвала канцэртмайстрам. Казала, што акампанавала амаль ва ўсіх клясах кансерваторыі. У інтэрв'ю з падаранне Андрэевай Тырманд распавяла, як у 1940-41 выдавала джаз у прамым эфіры беларускага радыё і дапамагаў ёй тым даўні знаёмы Мячыслаў Вайнберг. Перад намі ставілі вялікі гадзіннік, і мы, у 4 рукі, гралі папуры з песень да амерыканскіх фільмаў. Мы ведалі іх яшчэ з Варшавы. Мы дамаўляліся, у якой танальнасці пачаць, а далей шпарылі на слых і атрымоўваліся радыёперадачы недзе па 10-15 хвілінаў. Гэткім чынам дуэт выступаў на беларадыё прыкладна раз у месяц да пачатку вайны немцаў з саветамі. Кракатук. Гэтыя ваенныя гады пані Тырманд правяла ў горадзе Фрунзе, цяпер Бішкек, сталіца Кыргызстана. Тут яна выкладала фортепіяна ў мясцовай вучэльні, акампанавала балетнаму гуртку, арганізавала хор у дзіцячым доме, пісала ўласныя творы для розных калектываў, выступала ў шпіталях, стала канцэртмайстаркай у кыргызскім тэатры оперы і балету, у габрэйскім тэатры і дэкамінскай, цешча Эдзі Рознера, пісала музыку да спектакляў, ды пазнаёмілася з самім цёзкам. Эдзі Рознер спыніўся ў Фрунзе напрыканцы 41-го году разам з дзярж-джазам БССР, які тамака ледзь не спыніў існаванне за пераходу музыкаў у армію Андерса. Як сведчыць інасадвужыльная, Рознер паспеў арганізаваць на мясцовым абаронным заводзе самадзейную джаз-групу. А пасля ад'езду маэстра кіраваць створанай з простых працоўных фармацый даручылі менавіта Тырманд. Даже у меня есть где-то грамота смотра самодеятельных джазовых коллективов, потом для женщин называется «Зеркальце». Это все было ей подарено во Фрунзе, и она как раз как руководитель джазового самодеятельного оркестра была. Як і Вагнеру, пасля вайны Эдзі Тырманд давялося пасупрацоўнічаць з Юрыем Бяльзацкім. Аркестра беларускага радыё і тэлевізіі пад ягоным кіраўніцтвам напрыканцы 50-х выконвала каля-джазавыя творы нашай гераіні. Фрагмент зараз прагучаў. Калі Тырманд прымалі ў саюз савецкіх кампазітараў Беларусі, яна не хавала, што вельмі любіць граць джаз. Сапраўды, у творчым даробку пані Эдзі можна сустрэць п'есы для саксафона ды шэраг імправізацыяў. Акурат сімвалічна, што адзін з першых твораў Тырманд мае імя «Імправізацыя і танец», а адзін з апошніх завецца «Элегічнай імправізацыяй». Заключныя словы ад Інэсы Двужыльнай, якой вельмі дзякую за дапамогу ў працы над гэтым выпускам. Конечно, Тырманд — это особая история белорусской музыки. Особая. Очень мощная. Вообще она композитором себя не считала. И здесь очень много есть историй. Ведь ей даже не дали заслуженного деятеля искусства Беларуси.
И это человек, который никогда не отказался ни от своей имени, ни от своей фамилии. Женщина, отказавшаяся от детей, потому что она не смогла пережить внутри себя трагедию Холокоста, когда около 20 членов ее семьи были уничтожены. У якасці бонусу. Джаз быў для нас зброяй у змаганні за свабоду, бранёй, казаў знаўца і папулярызатар джазу ў пасляваеннай Польшчы Леопальд Тырманд. Ці прыходзіўся ён далёкім сваяком Эддзі, дакладна невядома. Тэарэтычна Леопальд мог чуць польскі склад аркестры Эддзі Рознера ў Парыжы, дзе вучыўся на архітэктара. А на пачатку вайны ён таксама ўцёк на ўсход, у Вільню, супрацоўнічаў з піянерскай і камсамольскай праўдамі, слухаў джаз у кавярні ў Дормана, ды зведаў арышт НКВД. Кракатук. Затое дакладны крэўнік Эддзі Тырманд, сын дзядзькі ейнай мамы, скончыў архітэктурны інстытут у Великабрытаніі і пабудаваў першы ў польскай сталіцы хмарачос, дзе размясцілася прадстаўніцтва брытанскага страхавога таварыства Prudential. Цяпер тут гатэль Варшава, але на вышынным будынку па-ранейшаму змешчаны надпіс «Архітэктар Вайнфельд». Улетку 39-га з даху гэтага в'ежовца адбылася першая ў Польшчы спробная тэлетрансляцыя з удзелам, каго б вы думалі, Мячыслава Фога. Паставім пад фінал акурат запіс з таго году. Імпартаваны з Брытаніі гіт у адаптацыі Шленгеля і выкананні Фога. Лыжны факстрот. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Narty, to ci raj, nie bój się panna, rączkę mi daj, więc razem z gazem chwyćki i dwaj i rób wszystko to, co ja. Narty, co tam styl, nawet gdy padasz, masz seksapil, więc ostro, siostro, na raz, dwa, trzy, pozwól sobie mówić ty. Na turni jest gazda i wola nam jazda, chłop ma rację bez dwóch zdań, a baca jak baca, gitarę zawraca nas wola, zaprasza nas do sań.
Narty, tempo bieg. Wiatrem jak windą zjedziesz na śnieg. I grypa, lipa, a sport to raj. Jedźmy razem, buzi daj.